Вітаю вас, паважаных гледачэй. Сёння выпуск праграмы «Святыні Беларусі» прысвечаны мінскаму храму ў імя святой раўнаапостальнай Марыі Магдаліны. Храм быў адбудаваны напрыканцы 40-х гадоў 19 стагоддзя на праваслаўных могілках. Зараз ён знаходзіцца на вуліцы Кісілёва. У 1847 годзе на ахвяраванне гараджан замест згарэлай драўлянай была пабудавана мураваная царква з вялікімі пазалочанымі купаламі. І ўжо восенню новазбудаваны храм быў асвечаны, а яго сцены ўпрыгожыў фрэскавы роспіс. Месца, дзе размяшчаецца царква, старажылы да сённяшняга часу называюць Пярэспа, па назве прытока Свіслачы і фальварка, які мінскі суддзя Марцін Валатковіч калісьці ахвяраваў праваслаўнай царкве. Храм наш построен в 1847 году. Заботу, внимание вот оказывал такой был протоиерей почтенный, отец Петр Ильиновский. На этой территории, помимо храма, тогда был деревянный, и до этого храма, и был дом милосердия, где старшее поколение, которые доживали свой век, они находились в этом доме милосердия, и здесь проходила их жизнь. Но деревянный храм, он в процессе всяких стихийных бедствий и военных событий сгорел, и в 1847 году приступили к строительству этого храма. Да 1903-1904 гадоў адбываецца будаўніцтва мураванай брамы, у нішах якой размяшчаліся абразы. Восенню 1933 царква была зачынена, але нечакана для ўсіх 19 студзеня 1934 года храм быў вернуты вернікам. На некаторы час ён становіцца нібыта кафедральным саборам. 8 ліпеня 1937 храм зачыняюць паўторна і пераўтвараюць у сталярную майстэрню. На купальных фрэсках у евангелістаў саскраблі абліччы, са званіцаў сарвалі макаўку з крыжам, а сам храм абнеслі глухім драўляным плотам. Если коснуться истории самого прихода храма, да, мы до конца, наверное, и не знаем его. Это историки могут узнать. Но вот сама местность, где расположен наш храм, наш приход, это все, да, взять и там, где воскресная школа, и вот это, все эти вот холмы, да, это все изначально было как кладбище. То есть это погост. Здесь хоронили местных жителей, да, причем это говорю, что это была окраина, ну-ка, вроде не мига тут рядом, да, все рядом, но это место называлось Переспа. Вот канал, который втекает в реку Свислочь, около там здания «Динамо», да, это и есть река. Она тоже была, это так и называлось это место Переспа. Сторожовка, да, Сторожовская, тоже мы знаем, что Сторожовское кладбище, оно все смыкалось, все было вместе. И во время Первой мировой войны вот здесь, кроме старого погоста, здесь хоронили сотни, тысячи больных, которые потом умирали здесь, были госпитали. Здесь похоронены, захоронения практически были и русских, и немцев, всех, и венгров, все национальности, которые участвовали в Первой войне, здесь захоронены, потому что здесь были госпитали для всех тогда. Даже вот новое здание наше строили, да, тоже находили останки, но это останки не захоронения, а то, что было здесь земли, когда свозили, разрушали, все это делали. Поэтому осталось только вот немного на нашей территории прихода, несколько могил, которые можно посмотреть там, и надгробия тоже, они очень интересные. Это старые надгробия, различные. То есть так и должно было быть. Этот храм будет действительно как вот погост. И мы, действительно, здесь моление происходит за всех, которые здесь. И за живых, и за умерших. Пасля закрыцця ў Мінску апошняга каталіцкага касцёла ў 1937 годзе у гэтай царкве са згоды біскупа Філарэта маліліся мясцовыя каталікі.
У гады Вялікай Адчайнай вайны храм адкрылі, але ён дзейнічаў толькі да 49-го году. Менавіта ў гэты час царква зноў была закрыта, а яе будынак перададзены Цэнтральнаму дзяржаўнаму архіву фотакінадакументаў. Калі архіў пераехаў у Дзяржынск, будынак доўгі час пуставаў. Толькі ў пачатку 1990-х яго перадалі ў вядзенне дыяцэзіі. Знявешаны храм давялося рэстаўраваць. Нават запрасілі грэцкага іканапісца. Майстар выканаў толькі самую адказную частку працы, астатняе ў мастацкім афармленні робіцца цяпер сваімі сіламі. Храм просто был закрыт и о себе не давал как бы знать, что это церковь. Оно было как гражданское здание. Все старались его так именно переоборудовать, перестроить, чтобы оно не напоминало, что это духовное здание. Но, слава Богу, вот пришло наше время, когда все это возрождено вновь и приведено в соответствие его положения. То, что было вот старинно вот здесь в храме, утварь, облачение и иконы, этого ничего не осталось. И даже когда мы приступили к реставрации, то хотелось бы увидеть, а какое было наполнение до этого в этом внутри храма. Мы только в одном месте, немножечко, где-то вот такой вот маленький кусочек нашли орнамента росписи, и больше ничего. И то, что мы сейчас видим, это уже новое наше приобретение, жертвы людские, что-то приходилось приобрести как в дар храму. Поэтому вот то, что мы видим, такое вот наполнение, это иконы, которые уже нашего времени, мы приобретали их. У 1950 годзе пачалося а ці то перабудова, ці то зруйнаванне царквы. Быў замянёны яе інтэр'ер і фасад, пакладзены звычайны дах на месца знесеных купалоў, разбураныя дэкаратыўныя і упрыгожваючыя элементы у вонкавым выглядзе царквы. У 70-х годах наогуле паўстала рэальная пагроза поўнага знішчэння храма, бо актыўна вялося праектаванне новай транспартнай магістралі, і якраз яна павінна была прайсці па гэтым месцы, і іншага, як вы зразумелі, не знайшлося. Таварыства аховы помнікаў гісторыі і культуры, а таксама грамадскасць горада усталі на абарону гэтага храма. Усё скончылася тым, што царква ў імя святой раўнаапостальнай Марыі Магдаліны, а таксама старажоўская брама былі прынятыя пад дзяржаўную ахову як помнікі архітэктуры. У пачатку 1980-х храм быў уключаны ў збор помнікаў гісторыі і культуры Беларусі, дзе гаворыцца, што царква з'яўляецца арыгінальным помнікам архітэктуры так званага руска-візантыйскага стылю, які атрымаў распаўсюджванне на тэрыторыі Расійскай імперыі з 30-х-40-х гадоў 19 стагоддзя. Гэта быў адзін з першых помнікаў такога тыпу, збудаваных на землях Беларусі. Побач з храмам знаходзіцца старажоўская брама, пабудаваная ў канцы 19 стагоддзя, якая кампазіцыйна падкрэслівае галоўны ўваход у царкву. Храму амаль 180 гадоў, юбілей значны. Вядома, па чалавечых мерках, можа, гэтая дата не вельмі вялікая, але тым не менш такіх старадаўніх храмаў няшмат у Беларусі. Ён мае сваю гісторыю. Самае галоўнае тое, што гэта самы першы храм у Беларусі, які у момант перабудовы быў перададзены ўладай беларускаму экзархату. Здесь было очень много трудов. Глядя по фотографиям, когда вот представить второй этаж вот здесь, да, вот под этим, да, и что там станки стояли, да, это все нужно убрать и вернуть все это. И когда возник купол, опять же, видите, какой он сейчас, ну, он абсолютно органично вписывается. Не важно, что там большие здания вокруг построены, все это застройка, идет шум. Здесь приходишь в совсем другой мир. Здесь ты можешь обрести себя, обрести Бога. Такая крыша и все, и там второй этаж. Вот видите колонны, вот колонны, да, вот здесь вот. Оно был небольшой, и опять же, не все арки были. Они были тоже сломлены.
Адраджэнне храма Святой Марыі Магдаліны пачалося ў 1990 годзе. У сакавіку гэтага года пачаліся ремонтна-рэстаўрацыйныя работы, якія доўжыліся 7 месяцаў. Набажэнствы на працягу гэтага часу правіліся ў падвальным памяшканні, пакуль храм не набыў сваё першапачатковае аблічча. Ды неўзабаве адбылося ягонае свячэнне са Святадухавага кафедральнага сабора з кросным ходам. У адмысловым каўчэжку была прынесена часціца мошчаў святой раўнапостальнай Марыі Магдаліны. У гады перабудовы уладыка Філарэт прызначыў пратэірэя айца Уладзіміра і айца Іаана Харашевічаў адрадзіць царкву і прыход. Прыхаджане і клір усе дружна аднаўлялі гэты будынак. Усталявалі крыжы, купалы, зрабілі ўнутраны рэстаўрацыйны рамонт. І з таго часу храм пачаў сваё духоўнае жыццё. Уладыка асвяціў яго, адслужыў літургію, запалілася лампада малітвы. І па гэты дзень у ім яна гарыць у сэрцах людскіх, якія з любоўю наведваюць гэты старадаўні храм. Да радасці прыхаджан, калі адраджаўся гэты храм, яго тройчы наведаў цяпер нябожчык, свяцейшы патрыярх Аляксій II. Ён казаў: «Айцец Ян, асцярожна толькі адродзім царкву, і хай гэты храм застаецца менавіта такім, якім я яго бачу. У горадзе будзе многа храмаў, яны будуць мець шмат новага ў архітэктурным афармленні, але гэтая царква хай будзе такой, як даўніна». Патрыярх 3 разы наведаў і з радасцю блаславіў гэты храм, каб у ім працягвалася жыццё духоўнае, здзяйсняліся набажэнствы. Слава Богу, что пошла перестройка, храм освобожден был, и мне было поручено нашей епархиальной властью, в частности митрополитом Филаретом, тогда правящим белорусской епархии, приступить к возрождению этого храма. Я уже прибыл из заграничной командировки в 1986 году, ну и уже началось некое такое движение по восстановлению этого храма. А 90-й год это самый был такой интенсивный и плодотворный. Конечно, изначально было сложно то, что он был разрушен, поэтому надо было его привести в соответствие положения. Поэтому, слава Богу, всем миром приступили к приходам и духовенство. Надо сказать, что медлить было нельзя при восстановлении его возрождения. Поэтому представьте себе то разрушенное здание, которое оно нам тогда виделось, мы восстановили в подобие храма за 7 месяцев. Ну и началось тогда и не только наружное, но и внутреннее его наполнение и оформление. Конечно, на Востоке там более внутреннее убранство – это мозаичное. Здесь у нас эти были некие свои финансовые трудности, поэтому мы пошли по такому направлению фресковой в росписью. Но расписывал храм наш минчанин, художник. Здесь присутствуют в иконописи и Ветхий, и Новые Заветы. У 2000-х роспіс храма, распачаты ў 1996 мінскім мастаком-іканапісцам Віктарам Доўнарам, быў завершаны. Злева ад царквы Марыі Магдаліны ў 1992 была пабудавана хрысцільная царква ў імя працешчы і хрысціцеля Гасподняга Іаана. Цокальная частка абодвух храмаў была абліцаваная натуральным чувашским каменем. Неизвестно, что раньше было, да, то есть не смогли восстановить. Но это не говорит о том, что это сейчас не благодатно. Это есть, оно уже создано. И уже практически по воскресной школе, по детям судей идет 3-е поколение. Первые дети, которые ходили в воскресную школу, они уже закончили институт теологии, они уже пребывают у нас. Уже их дети ходят к нам. То есть мы понимаем, что уже выросло поколение, которое и здесь. И это уже свои традиции. И это создается благодаря клиру, благодаря настоятелю отцу Иоанну, отцу Николаю, всем, которые это сохранили и сейчас это все ведут, потому что
Спасение души и благоугождению Богу научить это просто умом невозможно. Это нужно понимать сердцем, душою и только с верой. И вот это дает веру, эта основа дает именно духовную силу и духовный рост всем, кто сюда ходит. Службы ў храме адбываюцца штодзённа. І ад таго, што ў святой штодні храм напоўнены, прыходзіцца правіць два набажэнствы. Заўважым, што побач з галоўнай царквой быў пабудаваны яшчэ адзін невялічкі храм у гонар храсціцеля Гасподня Іанна. Звычайна ён выкарыстоўваецца як трэбная царква, то бок для хросту ці іншых прыватных набажэнстваў. На тэрыторыі храма знаходзіцца помнік у гонар 200-годдзя мінскай епархіі і надмагілле пратэірэя Міхаіла Буглакова. Свята захоўваецца памяць пра ўсіх пахаваных на разбураных старажоўскіх могілках. Узведзены памятны знак на месцы захавання парэшткаў ранейшых пахаванняў. У храме шмат абразоў, шанаваных прыхаджанамі. І ў кожнага свая непаўторная гісторыя. Икона Божьей Матери. Там, если посмотреть вверху справа, небольшой медальон. Это медальон, практически историческая ценность. Он сделан на перламутре. Просто достался тому же нашему Михаилу, иконописцу, да? Возможно, это же музейная редкость, мы не знаем, пути неисповедимы такой. Вот она находится здесь. Сколько она стоит с точки зрения ценностей? Поэтому это просто, вот, если обратить внимание, это мелкие, да, вещи, опять же, пожертвования, которые не в части денег, а в части мощевиков. Вот Святого Николая Чудотворца, мироточивая икона. Яшчэ адна святыня храма – міратачывы вобраз свяціцеля Мікалая. Яго цудадзейныя ўласцівасці выявіліся ў 2002 годзе, калі ў Мінск прыйшоў кросны ход з абразом царскіх пакутнікаў. Мне, как человеку верующему, как ученому, всегда был интересен феномен мироточения. Я думал, что когда-нибудь я это увижу в каком-нибудь отдаленном монастыре за несколько тысяч километров. Ну, Господь сподобил увидеть меня в своем приходском храме. Ну, вот я позволю себе пару слов рассказать о том, как это было. Вот эта икона святителя Николая, которая замироточила. Тогда она лежала на аналое. И, как сейчас помню, произошло такое событие, что тогда недавно прославили царя Николая, и его иконы возили по минским храмам. И в нашем храме память о этом событии, по-видимому, вот замироточила икона святителя Николая. Внезапно люди заметили, что вот на иконе начал собираться как бы конденсат, который имеет приятный запах. Это было как вот во влажном воздухе запотевает окно, капельки становятся крупнее, собираются и стекают. Запах был не передать словами. Вот какой аналогов я в своей жизни не встречал. Ну, если как-то описать в рациональных терминах, это вот цветочной направленности запах, но с удивительной свежестью. Ну, и настоятель благословил собрать мира и в конце богослужения отслужить акафист святителю Николаю и помазать всех прихожан этим миром. На самым бачным месцы мы бачым заступніцу храма святой раўнаапостольную Марыю Магдаліну. Першыя звесткі пра яе мы знаходзім у Евангеліі, дзе гаворыцца аб тым, што Гасподзь выгнаў з Марыі 7 дэманаў. З моманту ацалення Марыя пачала новае жыццё, стаўшы выдатнай вучаніцай Збавіцеля. Яна першай прынесла добрую навіну апосталам аб яго ўваскрэсенні, стаўшы такім чынам быццам бы апосталам для апосталаў, якія ў той журботны час, нагадаю, у жахе пакінулі свайго настаўніка. За сваю самаадданую пропаведь Евангелія яна была нават прылічана царквой да ліку раўнаапостальных, то бок абвешчана роўнай да апосталаў. Як бачыце, ніякага сексізму, як трудзішся на роўных, так і маеш быць роўнай. Вобраз Марыі Магдаліны займае адно з важных месцаў у выяўленчым мастацтве і, перш за ўсё, у культавым хрысціянскім мастацтве. Такія выбітныя майстры, як Джотта, Рыбера, Рубенс,
мастакі 19-20 стагоддзя звярталіся да вобразу гэтай святой і ўвасаблялі яе ў самых розных эпізодах. Перш за ўсё, гэта сцэны укрыжавання, зняцце з крыжа, аплакванне Хрыста, палажэнне ў труну. Вось менавіта ў гэтых эпізодах побач з апосталамі, побач з іншымі асобамі свяшчэннага пісання, як правіла, прысутнічае і Марыя Магдаліна. Марыя Магдаліны у каталіцкай праваслаўнай традыцыі істотна адрозніваецца. У каталіцкай традыцыі за асобай Марыі Магдаліны замацавалася грэшніца, блудніца, якая уверавала ў вучэнні Хрыста і такім чынам змяніла свой наступны лёс. Адсюль будуюцца і самыя разнастайныя прыёмы, прынцыпы, сюжэты, вобразы, якія ўваходзяць у выяўленчае хрысціянскае мастацтва. У праваслаўнай традыцыі вобраз Марыі Магдаліны асацыюецца толькі як з асобай адной з жонак-міраносец. Менавіта гэтыя эпізоды, узятыя са свяшчэннага пісання, менавіта ў гэтым кантэксце мы цяпер і ўспрымаем у праваслаўнай традыцыі Марыю Магдаліну. Яе называюць святой, святой раўнаапостальнай. І гэта не выпадкова. Справа ў тым, што Марыя Магдаліна, адпаведна некалькім эпізодам свяшчэннага пісання, прысутнічала пры пэўных падзеях, звязаных з Хрыстом. Ну, па-першае, гэта сцэна укрыжавання, калі Марыя Магдаліна прысутнічала менавіта пры гэтым сумным, трагічным эпізодзе. Гэта сцэна, калі Хрыста здымалі з крыжа. Гэта сцэна, калі яго цела перамяшчалі ў грабніцу, абмывалі, мазалі мірам і зачынялі. Гэта сцэна, калі да Марыі Магдаліны з'яўляецца Христос ужо у статусе уваскрэслых. Як кожная святая, раўнаапостальная Марыя Магдаліна, як правіла, паказваецца з пэўнымі атрыбутамі. Ну, як блудніца, грэшніца у заходнекаталіцкай традыцыі могуць паказваць з распушчанымі валасамі і з сасудам, у якім знаходзіцца мірас. Але ў праваслаўнай традыцыі яе паказваюць некалькі інакш. Урост, пагрудна, валасы, галава яе пакрыта тканінай, галаўным уборам, але ў руках яна абавязкова трымае вось гэты сасуд з мірам. Гэта атрыбут, гэта знак Марыі Магдаліны. З асобай Марыі Магдаліны звязаны яшчэ некалькі цікавых такіх эпізодаў, паданняў. У 40-х, 30-е гады падчас праўлення ў Рыме імператара Ціберія Марыя Магдаліна апынулася перад ім і прынесла яму удар чырвоныя яйкі, але абвясціла аб уваскрэсенні Хрыста, на што імператар сказаў: гэта таксама немагчыма, як бы курыныя яйкі сталі б чырвонымі, і яйкі, якія ён трымаў у руках, сталі чырвонымі. Дзякуючы Марыі Магдаліне, звычай дарыць адзін аднаму велікодныя яйкі ў дзень святого Хрыстового Воскресення распаўсюдзіўся паміж хрысціянамі ўсяго свету. Вось такая белакаменная царква знаходзіцца амаль у самым цэнтры Мінска. Царква, якую любяць наведваць і гараджане, і шматлікія госці нашай сталіцы. Як магніт прываблівае да сябе яна вернікаў, і не здарма, бо гэта гістарычнае, альбо, як кажуць у народзе, намоленае месца са сваім складаным лёсам. І не толькі архітэктурная прыгажосць храмавага комплексу так падабаецца людзям, але і тая асаблівая для гэтай царквы духовная атмасфера, якая ствараецца яе настаяцелем айцом Іанам Харашевічам, дарэчы, старэйшым клірыкам мінскай епархіі. У свае амаль 90 гадоў ён нязменна працуе на евангельскай ніве, заклікаючы ўсіх да перамены свайго жыцця згодна з запаведзямі і дзелючыся з імі сваёй любов'ю. Жывіце і вы, даражэнькі мои, доўга і самае галоўнае з карысцю да сваёй уласнай душы, да бліжняга і са славай да Бога і сваёй радзімы. Разглядайце з намі святыні Беларусі, а пакуль што я развітаюся з вамі. Да пабачэння.